Сёння 17 чэрвеня 26 года сумны дзень для Беларусі. Упершыню стала вядома, што мірныя жыхары Беларусі загінулі ў кантэксце вайны ва ўкраіне. А гісторыя такая, што аўтобус з беларускімі дзецьмі, юнымі футбалістамі ехаў Геленджык праз Бранскую вобласць. Загінула з-за вот этого удара дронам жонка трэнера дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы, 4 дзяцей параненыя, барані Бог. Я спадзяюся, што там не фатальныя раненні, хоць можа быць па-рознаму, пакуль няма інфармацыі. Ну і тут, разумееце, пачынаюцца несастыкоўкі. Толькі Лукашенка у адкрытую заявіў, што ён супраць уцягвання ў вайну, не хоча там удзельнічаць, там у Беларусі і ў яго няма шансаў. Як тут жа пачаліся дзіўныя рэчы. Па-першае, чаго аўтобус з беларускімі дзецьмі ехаў праз Бранскую вобласць? Ну, прямо на гэтых дарогах ужо былі дронавыя ўдары. Побач, па сутнасці, лінія фронта. Чаму там ехаў аўтобус з беларускімі дзецьмі, калі гэта не фейк? Другое, вы бачылі фотаздымак гэтага аўтобуса? Няма нумарнога знака. Па гэтых жа дарогах ездзяць замаскіраваныя аўтобусы з расійскімі дроншчыкамі, якія каардынуюць удары па ўкраіне. Я не выключаю, што магла быць правакацыя, напрыклад, украінцам перадалі звесткі, што вось едзе такі аўтобус, яны ж не ведалі, што ў гэтым аўтобусе беларускія дзеці, і быў нанесены ўдар. Але гэта толькі ў тэорыі. Лукашенка пачаў адмазвацца ад вайны, і я думаю, што расейцы арганізавалі правакацыю. Самыя ударылі па гэтым аўтобусе, каб узбудзіць беларусаў, што вот негадзяі украінцы б'юць дронамі па беларускіх дзецях. Ну вось, каб было ўзбуджэнне, каб паспрабаваць уцягнуць войскі Лукашэнкі ў вайну. І гэта павінна быць для нас папярэджаннем, гэтая гісторыя, што могуць быць іншыя правакацыі, беларусы могуць гінуць штодня і масава, калі нам не атрымаецца вось нейкім чынам пазбегнуць уцягвання ў вайну. Я думаю, што для Беларусі наступае такая трывожная паласа, могуць быць трывожныя падзеі, зразумела, як дзейнічаюць расейцы. Яны ў сябе ўзрывалі дамы, каб аднавіць чачэнскую вайну. Вы думаеце, яны пашкадуюць беларусаў?